Прывітанне, шановныя сябры, мяне зовут Віктор Янчуревич, і мы знаходзімся ў студыі Рух ТВ. Сёння з намі на сувязі праз Zoom будзе Віктор Яўмененко, грамадзянскі актывіст, сябр адной з дваровых супольнасцей мікрараёна Лошыца. Прывітанне, Віктор. Прывітанне, Віктор. Віктор, мікрараён Лошыца, дзе ты пражываеш, ён праявіў сябе досыць актыўна падчас пратэсных акцый пасля 9 жніўня 2020 года, пасля выбарчай кампаніі. Мабыць, гэта звязана таксама з тым, што ў мікрараёне досыць моцныя дваровыя супольнасці. І вось ты якраз такі з'яўляешся сябрам адной з дваровых супольнасцей мікрараёна. Распавядзі, калі ласка, як стваралася ваша лакальная супольнасць? Як вы пачалі сябраваць, як увогуле з чаго пачыналась, з чаго закруцілась вся гэтая гісторыя? Як ты правильно заўважыў, уся гэтая гісторыя закруцілася пасля 9 жніўня. Мабыць, гэтая гісторыя закруцілася пасля 9, але пачалася на крыху раней, калі суседзі мікрараёна актыўна выступілі назіральнікамі на мінулых выбарах. Так шмат людзей на назіранні паміж сабой пазнаёмілася, і фактычна каталізатарам усёй пратэснай актыўнасці не толькі ў мікрараёне Лошыца, але па ўсяму гораду Менску і па ўсёй рэспублікі былі падзеі 9-11 жніўня. Пасля гэтага усе гэтыя пратэсныя і дваровыя актыўнасці яны пачалі ўзнікаць стыхійна, бок людзі пачалі выказваць сваю незадаволенасць і ў працэсе знаёміцца адзін з адным. Таму з чаго гэта ўсё пачыналася, мне здаецца зразумелым, але што тычыцца што стала каталізатарам, стала зразумелыя гэтыя падзеі 9-11. Але можна сказаць, што гэта ўся актыўнасць, яна проста ішла знізу, то бок самі людзі, у іх з'явілася патрэба знаёміцца адно з адным і тым самым разам праяўляць сумесна вось гэтую актыўнасць. То бок, менавіта выбары паслужылі такім штуршком для того, каб людзі пачалі знаёміцца паміж сабой, таму што з'явіўся агульны інтарэс, да? Гэта адстойванне свайго выбара, свайго голаса падчас прэзідэнцкай кампаніі. Менавіта мы ўжо бачылі і падчас вось гэтую актыўнасць падчас перадвыбарчай кампаніі, падчас саміх выбараў, падчас назірання актыўнасць людзей узрасла значна. Такога, я б сказаў, бешанага інтарэса да выбараў ніколі не было. І тыя фальсіфікацыі і падзеі пасля выбараў фактычна яшчэ больш раз'юшылі людзей, яшчэ больш людзей упэўніў у тым, што патрэбна нейкая лакальная самаарганізацыя для вырашэння у першую чаргу вось гэтых праблемаў. Ну і калі людзі пачалі паміж сабой размаўляць, пачалі паміж сабой спрабаваць вырашаць гэтыя праблемы, тым самым так і атрымалася, што людзі пачалі, разнаёміўшыся, сталі ўжо сапраўднай мясцовай супольнасцю, якая гатова, якая у рамках гэтай супольнасці дапамагаць адзін аднаму у вырашэнні і іншых праблемаў, такіх, у першую чаргу, тых праблемаў, асабліва калі гэтых людзей затрымліваюць, там перадаць перадачкі, дапамагчы сплаціць штрафы. Зразумела, што салідарнасць гэта вельмі вялікая справа, да? І на сённяшні дзень вось вакол гэтага і круціцца актыўнасць дваровых
ініцыятыўных груп ці дваровых супольнасцей. Але ну, от, як ты бачыш далей все гэта будзе развівацца? Да? Сёння памянялася стратэгія пратэсту. Да? То бок ад збору вялікіх пратэстных дэманстрацый в цэнтры горада перайшлі да лакальных, раённых, там, квартальных маршаў. Як ты бачыш, ці ёсць перспектыва у такім фармаце пратэсту далейшым? Пераход ад агульных маршаў да мясцовых фактычна і выратавала гэты пратэст, які зазнаў, безумоўна, вялікі ціск з боку ўладаў. І фактычна мы бачым, што толькі дзякуючы лакальным мясцовым пратэстам магчыма вось такая пратэсная актыўнасць. Людзі больш упэўнена пачуваюцца ў сябе на раёнах, больш хутчэй могуць рэагаваць на нейкія пагрозы, якія з боку міліцыі, якая іх хоча затрымаць. Таму фактычна лакальныя пратэсты гэта правільны фармат, які мае перспектыву нават у тых жорсткіх умовах, якіх знаходзіцца ўсё пратэсны рух у дадзены момант. Звонку можа показаться, что все-таки протест стал меньш массовым. Да? Погляди, минулые выходные, это учора, неделя, в принципе, это першие выходные за увесь этот паслявыбарчы период, калі працавал интернет увесь день у Минску, и не закрыли ни одной станции метро. То бок, сыходзячы з гэтага, можно сказать, что улады лічаць, что пратэст ужо не мае таго накалу, які был там, досыць невялікі перыяд таму. То бок пратэст зніжаецца. Як ты лічыш, ці так, ці... Трэба зразумець простыя рэчы, што любая пратэсная актыўнасць, яна хвалепадобная. І не бывае такого, каб пратэст знаходзіўся пастаянна на вышэйшай кропке уздыму, што і збіраў вялікія натоўпы. Безумоўна, зараз рэпрэсіі, якія усе папярэднія, усе гэтыя месяцы зазнае пратэсны рух, надвор'е не настолькі спрыяльнае і, безумоўна, стомленасць шмат якіх людзей, якія пратэстуюць. Фактычна, вось гэтыя тры фактары, яны паўплывалі на тое, што зараз не выходзіць столькі людзей, колькі выходзіла ў жніўні гэтага году. Але справа ў тым, што, паўтаруся, што гэта ўсяго, гэта спад хвалі. Але з гэтым спадам хвалі цалкам магчыма, што праз нейкі час, асабліва як сыдуць некаторыя негатыўныя фактары, у першую чаргу такія як холад, і людзі перадахнуць, перавядуць дыханне фактычна. Яны зноў гэтая хваля падымецца. І вельмі шмат хто прагназуе, што увесну пратэсная актыўнасць узрасце. І рост гэтай пратэснай актыўнасці, безумоўна, пойдзе зноў ж такі з мікрараёнаў. Ён пачынаўся з мікрараёнаў у жніўні. І я лічу, што і будучая пратэсная актыўнасць, якая будзе ўзрастаць, яна таксама будзе ўзрастаць менавіта з мікрараёнаў. Пагаджуся. Віктор, грамадства змянілася, вельмі моцна змянілася, і вяртання да таго стану, які был да 9 жніўня, ўжо хіба што няма. Таму все, што ты кажаш і пра весну, традыцыйная весна, яна была досыць актыўнай в палітычным плане. Таму будзем спадзявацца, што так будзе і ў 2021 годзе. Напрыканцы нашай размовы, Віктор, што хацеў бы пажадаць суседзям, паплечнікам па мікрараёну, ну і ўвогуле грамадзянам Беларусі?
Ну, что я хотел бы пожадать? Хотел бы пожадать працягваць тое, што робяць, працягваць, ну, это не здавацца, трымацца. Хотел бы пожадаць, каб усе былі моцныя духам, каб усе не ўнывалі, што наперадзе сапраўды за зімой і такой метафорычнай і проста сапраўднай зімой, і ну, зімой у тым сэнсе, што калі як яго улады ўсё больш узмацняюць ціск, абавязкова прыйдзе вясна, і вясна дасць не толькі добры настрой, але дасць надзеі на тое, што это ўсё магчыма і ўсё ў нашай краіне зменіцца. Дзякуй вялікі, Віктор, за ўдзел і за пажаданні. Будзем спадзявацца, што як вось у цябе з'явілася на твары усмешка, так і такія ж задаволеныя твары будуць у беларусаў у весну гэтага года. У весну наступнага года, прабачце, калі ласка. Дзякуй вялікі. Да. Я таксама спадзяюся, што ўсё будзе добра. Да. Дзякуй, Віктор. Нагадаю, з намі на сувязі был Віктор Яўмененка, грамадзянскі актывіст. Мы вядзем трансляцыю з студыі Рух ТВ. Шаноўныя сябры, далучайцеся да праглядаў, распаўсюджвайце нашы відэаролікі, падпісвайцеся на канал. Будзем на сувязі. Всего найлепшага, да новых сустрэчаў.